Глядзі, які сёння цудоўны вечар. Раство надыходзіць. Годзе табе ўжо працаваць. А то все цябе чакаюць. Ты не ўяўляеш, які вігілійны стол мы падрыхтавалі. Мы з кухаркамі, з дзеткамі пакуль гатавалі. Ледзьве ўстрымаліся, каб нічога не з'есці. Я нават адсюль пахі чую. А куцця будзе? Канешне, будзе. Як ты любіш. З разынкамі, сытой запраўленая, макам прысыпаная. Язык праглынеш. А які шчаслівы чалавек. Глядзі, разбысціш мяне, стану поперак сябе шырэйшы. Ты? Ты ясі раз на паўгода, і тое на свята. Але чакай, я табе падарунак падрыхтавала акурат на той выпадак, калі ты станеш такі тоўсты, як наш гарадавы. Як наш гарадавы, я не стану ніколі. Але падарунак чакаць буду. Ну то хадзем, бо ўсе на нас чакаюць. Зорка ўжо засяла. Угаварыла. Хадзем, Касю. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі і якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? Мяне завуць Кацярына Ваданосава, у эфіры праграма «Нітка зорка». Я ўмею шыць, вышываць, ткаць і з радасцю падзялюся з вамі сваімі ведамі пра густы і эстэтычныя перавагі нашых продкаў. І сёння, нарэшце, праграма пра мужчынскі строй, а дакладней строй шляхты часоў паўстання Кастуся Каліноўскага. Але рыхтуйцеся да доўгага расповеду, бо гэта будзе толькі першая частка. Я, як і мой сябар і калега па здымках Васіль Калач, з'яўляемся удзельнікамі і заснавальнікамі клуба гістарычнай рэканструкцыі «Інвіктус 1863». У межах яго мы аднаўляем побыт, адзенне, гістарычныя падзеі паўстання 1863-64 гадоў. Звычайна, у гістарычных клубах кожны удзельнік сам робіць сабе строй. Я зрабіла нават два – з крыналінамі, гарсетамі, з верхнім адзеннем, галаўнымі ўборамі. Але мне, як даследчыцы, не цікава апранаць толькі сябе. Я страшэнна хачу аднавіць і мужчынскі строй. Можа, самой не давядзецца ў ім хадзіць, але, спадзяюся, камусьці з маіх паплечнікаў ён прыйдзецца вельмі дарэчы. Ведаеце, мода – унікальная з'ява. Пасродкам моды мы можам выказаць свае думкі, прадэманстраваць матэрыяльны статус, нават выказаць грамадзянскую пазіцыю, паказаць густ. Напэўна, ніколі ў гісторыі развіцця чалавецтва адзенне не было толькі спосабам абараніць сябе ад холаду ці сонца. І, напэўна, у кожны гістарычны перыяд, што зараз, што 200 гадоў таму, што 1000, знаходзіліся людзі, якія станавіліся трэндсетарамі, заканадальнікамі мод. І калі зараз часцей за ўсё мы гаворым у такім ключы пра музыкаў, акцёраў, нават палітыкаў, то ў 60-е гады 19-го стагоддзя такімі трэндсетарамі станавіліся ваяры, змагары за свабоду свайго народу і свайго краю. Сёння я хачу расказаць вам пра аднаго чалавека, які стаў героем Італіі, ваяваў у Паўднёвай Амерыцы, але мне ён цікавы больш за ўсё тым, што падарыў свету фасон блузкі, якую носяць і зараз. Я гавару пра знакамітага героя Джузеппе Гарыбальдзі і ягоную не менш знакамітую блузку гарыбальдзійку. Што гэта такое? Як яна выглядала? Як яе пашыць? Я з радасцю раскажу вам. Запрашаю ў майстэрню.
Ёсць такія прадметы адзення, якія даўно і трывала асацыююцца ў нас з якім-небудзь вядомым чалавекам. Напрыклад, Елізавета I англійская – гэта агромністы накрухмалены каўнер з карункаў, Барбара Радзівіл – галаўны ўбор з пярлін, які поўнасцю закрывае валасы і шыю, Напалеон – капялюш трохвуголка і кароткі мундур, а Гарыбальдзі – чырвоная кашуля. Насамрэч, мала каму ўдалося так паўплываць на моду, як італьянскаму рэвалюцыянеру. Вы здзівіцеся, наколькі многім мы яму абавязаны ў нашым сучасным гардэробе. Гарыбальдзі – нацыянальны герой Італіі, які змагаўся за яе аб'яднанне і незалежнасць спачатку ад аўстрыйскай, а потым ад французскай імперыі, а таксама ад папства і клерыкалізму. Яго жыццё, здзяйсненні, смеласць, адвага сталі натхненнем для ўсёй прагрэсіўнай Еўропы. Кожны адукаваны чалавек ведаў, як выглядаў Гарыбальдзі, і ягоны вобраз стаў гэтакім патэрнам ідэальнага змагара за свабоду, на які раўняліся, які пераймалі. Магчыма, не ўсе з вас ведаюць гісторыю Гарыбальдзі, але быў у ягоным жыцці перыяд, калі ён, прысуджаны ў Італіі да смяротнага пакарання, вёў качавое жыццё і ў 1840-х ваяваў у Паўднёвай Амерыцы. Там Гарыбальдзі і набыў свой унікальны стыль рэвалюцыйнай вопраткі. У 1843 годзе ва Уругваі ён сфарміраваў італьянскі легіён. І ў гэты час яго атрады атрымалі з адной з фабрык шмат чырвоных фланелевых кашуль, якія гаспадары хацелі экспартаваць у Аргенціну для жывёлапойняў Буэнас-Айрэса. Чырвоны колер выкарыстоўваўся дзеля таго, каб не было бачна кроў. Па другой версіі, ідэя чырвоных кашуль прыйшла Гарыбальдзі ў перыяд ягонага жыцця ў Нью-Йорку ў 1850-53 годах. Тамака былі папулярныя добраахвотніцкія пажарныя брыгады, чальцы якіх апраналіся ў чырвоныя фланелевыя кашулі. Так ці інакш, калі Гарыбальдзі вярнуўся ў Італію і аднавіў сваю барацьбу там, ягоныя атрады былі апранутыя ў чырвоныя кашулі. Пры тым, што войска Гарыбальдзі ў асноўным складалася з добраахвотнікаў, так што усе насілі розную форму, якую шылі салдатам іх маці, бабулі, сёстры ці сяброўкі, але іх кашулі сталі апазнавальным знакам, сімвалам, спосабам адрозніць сваіх ад чужых. Уся Еўропа была ў захапленні ад Гарыбальдзі. У расійскай імперыі ў кашулі гарыбальдзійкі сталі апранацца і мужчыны, і жанчыны прагрэсіўных поглядаў. Першыя гарыбальдзійкі, безумоўна, былі чырвонага колеру. Але з цягам часу стала зразумела, што такі яскравы палымяны колер занадта непрактычны для паўстанцаў і занадта крыклівы для жанчын-шляхцянак. І таму людзі сталі шыць кашулі іншых колераў. Напрыклад, вось тут вашай увазе прадстаўлены дзве гарыбальдзійкі, якія я шыла, адна жаночая, другая мужчынская. Мужчынская кашуля пашытая з вельмі шчыльнай, пульхнай бавоўны каралавага колеру. Гэта як алюзія на палымяныя кашулі Гарыбальдзі. Крой адпавядае ўсім тагачасным тэндэнцыям. Напрыклад, манішка, аздобленая велізарнай колькасцю застрочаных радкоў. Таксама мы тут бачым планку. Цікава тое, што мужчынскія кашулі сярэдзіны 19 стагоддзя былі не распашныя, не такія, як зараз. Іх немагчыма было расшпіліць ад горла да пупка. Таму толькі планка. І нават бывала такое, што на канец планкі прышывалася маленькая пецелька, якая замацоўвалася на гузік на штанах, каб кашуля проста не выпраўлялася пры рухах. Таксама ў сярэдзіне 19 стагоддзя мы не сустрэнем гузікаў на манкетах, толькі запанкі, калі гаворка ідзе пра шляхту. А яшчэ цікавы факт. Да 1860-х гадоў мужчыны насілі выключна белыя сарочкі, але Гарыбальдзі змяніў гэтую сітуацыю. Раней у чырвонай кашулі мог хадзіць хіба прыгонны селянін. А зараз кашуля яскравага колеру, пашытая рукамі каханай, гэта гонар і радасць. Яшчэ больш цікавая сітуацыя была з жаночымі кашулямі гарыбальдзійкамі. Справа ў тым, што да сярэдзіны 19 стагоддзя жанчыны ўвогуле не ведалі такі элемент гардэробу, як блузка. Толькі сукенкі, толькі сподняя сарочка ці гарсет, ці сподняя ніжняя кашуля. Але Гарыбальдзі і ягоная мода цалкам змяняе сітуацыю. І зараз мы можам мець у сваім гардэробе той элемент адзення, які лёгка камбінуецца са спадніцамі ці нават джинсамі.
Вы можете апрануць яе раніцай, на сняданак ці як паўтуалет. Яна, дарэчы, ўжо карыстаецца вялікім попытам у модных колах. Пісаў часопіс «God's Lady's Book» у студзені 1862 года. Для жанчын і мужчын у расійскай імперыі кашуля гарыбальдійка была больш, чым модны прадмет гардыроба. Гэта быў спосаб выказвання перадавых поглядаў. Насіць яе было вельмі зручна і практычна нават для асоб з небагатых сем'яў. Мужчынам можна спалучаць фланелевую блузу з нагавіцамі, без камізэлькі ці сурдута, а жанчынам са спадніцай, пераробленай са старой сукенкі. Гарыбальдзікі карысталіся поспехам у дэмакратычна настроеных людзей, якія спачувалі паўстанню, змагаліся за права жанчын на адукацыю. Такім строгім і простым абліччам прыхільнікі гэтых ідэй дэманстравалі сваё стаўленне да марнасці моды. Сярод жанчын і дзяўчат гарыбальдзікі часцей за ўсё насілі курсісткі, але таксама некаторыя арыстакратычныя дамы, якія актыўна займаліся грамадскай дзейнасцю, дабрачыннасцю. Напрыклад, у аповесці Соф'і Кавалеўскай «Нігілістка» можна прачытаць такія радкі. Усе 3 дзяўчыны былі апрануты ў чорныя спадніцы і каляровыя гарыбальдзійкі, падпярэзаныя ля пояса скуранымі паясамі. Такім чынам, будучы першапачаткова мужчынскім прадметам адзення, кашуля, хоць і сімвалічна, але ураўноўвала жанчын у правах з мужчынамі. Няблага для сярэдзіны 19 стагоддзя, правда? А што, калі я вам скажу, што кашуля – гэта не адзіны элемент гардыроба, на які паўплываў Джузеппе Гарыбальдзі. Ці ведаеце вы, што ягоная постаць, асоба і ягоная гісторыя звязаная яшчэ з адным элементам адзення, без якога мы зараз проста не ўяўляем сваё існаванне. Самы распаўсюджаны, самы папулярны, самы дэмакратычны прадмет. Здагадаліся, пра што я? Так, як і мы, Гарыбальдзі насіў джинсы. Як так сталася? Я з задавальненнем раскажу, пакуль буду шыць нагавіцы для Васіля. Слова «джинсы» паходзіць ад французскага словазлучэння «bleu de gêne», літаральна «сінява генуі». Іх насілі генуэзскія маракі. Іншай назвай гэтай тканіны была «денім», тканіна з німу, «денім». Такія штаны доўга служылі, тканіна была трывалай, а колер сіняга з часам пад уздзеяннем солі, ветру, сонца станавіўся бялявым, выцертым. Не прымяншаючы заслуг прадпрымальніка Леві-Строса, які дапоўніў гэтыя штаны падвойным швом і накладнымі кішэнямі для выгоды залаташукальнікаў, можна смела сказаць, што уладальнікам першых знакамітых джинсаў з'яўляўся Джузеппе Гарыбальдзі яшчэ ў 1861 годзе. Ён таксама ў свой час быў мараком і насіў штаны з дэніму, якія цяпер захоўваюцца ў Рыме у цэнтральным музеі Рісорджыменто. Гэтыя джинсы самыя старыя ў свеце, ім 149 гадоў. Менавіта ў іх ён высадзіўся разам са сваім атрадам на Сіцыліі ў траўні 1860-го. У іх ён быў паранены. Бачце латку на левым калене. Зразумела, на беларускія землі мода на джинсы прыйдзе яшчэ не хутка, але баваўняны вельвет, штрокс, з якога я зараз шыю, ужо пачаў карыстацца попытам. Мне падаецца, што мужчынскія нагавіцы – гэта самы абдзелены ўвагай рэканструктараў 19 стагоддзя элемент гардэроб. Чаму? Таму што прыкладна ў гэты час у сярэдзіне 19 стагоддзя з'яўляюцца фасоны штаноў, якія не нашмат адрозніваюцца ад сучасных. І шмат хто проста выкарыстоўвае сучасныя брукі, тым больш, што калі яны запраўленыя ў боты ці схаваныя пад мундурам, не так ужо шмат і бачна. Але дарма. Справа ў тым, што ў нагавіцах 19 стагоддзя былі некаторыя канструктыўныя асаблівасці, якія вельмі моцна адрозніваюць іх ад сучаснага ніжняга паяснога адзення. Я зараз пра іх распавяду. Напрыклад, абавязковым элементам крою у мужчынскіх нагавіцах былі маленькія разрэзы ўнізе калашыны. Здавалася б, навошта? Нага ўсё роўна і так пралазіць. Але справа ў тым, што калі брукі, нагавіцы не запраўляліся ў боты, то яны насіліся на выпуск. А паказваць
край, борт пантофлі лічылася чымсьці непрымальным у вышэйшым свеце, таму калашына мусіць аблягаць мужчынскую нагу літаральна да самай падэшвы. Таксама цікавай канструктыўнай асаблівасцю быў гульфік. Увогуле, сярэдзіна 19 стагоддзя гэта пераломны момант. Да таго моманту мужчынскія нагавіцы шыліся з такім пярэднім вялікім клапанам, падобным на кішэню, які зашпільваўся на гузікі. Ведаеце, як у сучасных дзетак піжамкі. Толькі на піжамках такі клапан ззаду, а на мужчынскіх штанах быў спераду. Але ў сярэдзіне 19 стагоддзя гольфік трошкі змяняецца, ён становіцца падобным на сучасны, ужо з'яўляецца тое, што мы называем шырынкай, але, канешне, тады не існавала яшчэ ні маланак, ні іншага кшталту такіх механізаваных зашпілак, таму усе такія гольфікі былі выключна на гузіках, ось як у мяне тут. Але яны схаваныя, і таму іх не бачна. І все вельмі прыгожа і акуратна. А яшчэ вельмі важнай канструктыўнай асаблівасцю з'яўлялася тое, што ззаду нагавіцы нагадывалі трошкі рыбін хвосцік. У іх пояс не быў сшыты цалкам. Гэта рабілася спецыяльна дзеля таго, каб лепш пасадзіць нагавіцы па фігуры. Справа ў тым, што гумак тады яшчэ не існавала, як не існавала і шлёвак пад пас. Усе пасы насілі зверху мундураў, нейкай вайсковай формы, а нагавіцы трымаліся выключна на падцяжках. І вось каб добра пасадзіць нагавіцы на мужчынскай фігуры, выкарыстоўваліся часам вось такія маленечкія хлясцікі. Імі можна было рэгуляваць шырыню. Напрыклад, мне дзеля таго, каб трохі адрэгуляваць гэту шырыню, варта проста скарыстацца шылам. Хоп. Хоп. І вось такім чынам мы атрымліваем аналаг сучаснай гумкі на штанах. Але, канешне, безумоўна, самай вялікай разыначкай, можа быць, невідочныя, незаўважныя звонку былі мужчынскія падцяжкі. Дзеля іх спецыяльна на пояс нагавіц нашываліся гузікі спераду, ззаду. Падцяжкі былі розных мадыфікацый, і гэта быў аналаг сучаснага пасу, які мужчыны часам запраўляюць у джинсы. Падцяжкі, як і сарочка, лічыліся інтымнай часткай мужчынскага гардэроба аж да 30-х гадоў 20-го стагоддзя. Яны хаваліся пад камізэлькай, і шанец убачыць іх чужому чалавеку быў безнадзейна малы. Штаны таго часу мелі такую канструкцыю, што рамянём іх было не ўтрымаць, таму на штанах уверсе прышывалі гузікі, да якіх за пяцелькі мацаваліся падцяжкі. Гузікі прышывалі альбо на знешні, традыцыйна, або на ўнутраны бок пояса. Спачатку шлейкі складаліся з пары сафьянавых папружак, перакінутых праз плечы і прымацаваных да гузікаў па баках спераду і ззаду. А пазней сталі рабіць падцяжкі з шоўку, бавоўны, палатна ці аксаміту са скуранымі ўстаўкамі. Да 1850 году з'явіўся новы варыянт. Абедзве палоскі ззаду пад лапаткамі злучыліся. Гэта быў адзін з самых распаўсюджаных прадметаў адзення, які вышываўся ў падарунак мужу, сыну, брату, бацьку, клапатлівымі жаночымі рукамі. Дамы вышывалі іх і крыжыкам, і гладдзю, і тамбурным швом. Дарэчы, узор вышыўкі, які абрала я, гістарычны, узяты з французскага часопіса «Мод» 1863 года, дзе публікаваліся не толькі ілюстрацыі з моднымі прадметамі гардэроба, але і ўзоры для вышывак, для вязання і нават рэкламы. Там можна было знайсці і заказаць усё, ад лекаў ад мігрэні да гарсетаў. Мяркую, што многія здзівяцца, здавалася, марнасці маёй працы. Навошта вышываць падцяжкі, якія ніхто не ўбачыць? Але менавіта ў такіх рэчах і праяўляецца мая прага даследаваць гісторыю моды, зрабіць так, як рабілі, раскласці ўсё на састаўныя часткі і сплесці ў адзінае цэлае, і трошкі наблізіцца такім чынам да светаўспрымання нашых продкаў. Ну і, канешне, я веру, што любая рэч, зробленая ўручную, удорыць яе носьбіту абарону і душэўнае цяпло.
Як думаєш, що нас чекає? Я думаю, нас чекає щастя, воля і свобода. Здравствуй, милая. Thank